Сябры, што б не адбывалася ў нашай гісторыі, якая б улада не прыходзіла і не сыходзіла, але назаўжды адным з галоўных святаў Беларусі гэта будзе 25 сакавіка, дзень волі, абвяшчэнне незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. І мы з вами з кожным годам усё больш яскрава, эмацыйна адзначаем гэтае свята. І я заклікаю вас не спыняцца і рабіць кожны пакрышачку свой невялікі унёсак у адзначэнне гэтай даты. Вывесіць сцяг на сваім доме ці у кватэры, павіншаваць сяброў у сацыяльных сетках ці проста зрабіць нейкую годную справу ў гэты дзень. Пачаць размаўляць па-беларуску, набыць свайму дзіцяці кніжку на беларускай мове ці проста верыць у тое, што мы будзем моцнай, незалежнай і сапраўды нацыянальнай краінай. Віншую ўсіх са святам. Жыве Беларусь! Шановні беларусы, я шчыра вас віншую з нашым сапраўдным святам, з днём волі. 25 сакавіка. Ведайце сваю гісторыю. Родами на вольный родный наш простор, хай воля вечно будет с нами, а гвалту мы дамо отпор, дамо отпор! Сябры, што б не адбывалася ў нашай гісторыі, якая б улада не прыходзіла і не сыходзіла, але назаўжды адным з галоўных святаў Беларусі гэта будзе 25 сакавіка, дзень волі, абвяшчэнне незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. І мы з вами з кожным годам усё больш яскрава, эмацыйна адзначаем гэтае свята. І я заклікаю вас не спыняцца і рабіць кожны пакрышачку свой невялікі унёсак у адзначэнне гэтай даты. Вывесіць сцяг на сваім доме ці у кватэры, павіншаваць сяброў у сацыяльных сетках ці проста зрабіць нейкую годную справу ў гэты дзень. Пачаць размаўляць па-беларуску, набыць свайму дзіцяці кніжку на беларускай мове ці проста верыць у тое, што мы будзем моцнай, незалежнай і сапраўды нацыянальнай краінай. Віншую ўсіх са святам. Жыве Беларусь! Дорогие соотечественники, на свете боль за 3000 наций и народностей, и только каля 200 з іх здолели стварыць свою державу. Мы, белорусы, здолели. Нам зайздросцяць каталонцы, баски, курды и прихильники незалежности Шотландии. Незалежность – это наша найвялікшая каштоўнасць, бо только в своей державе нация, здольная на всю поўніцу раскрыть свои магчымасці и таленты и тым самым унесці непаўторны унёсак у сусветную цивилизацию. У трывожны час сённяшніх глобальных выклікаў мы павінны быць гатовыя бараніць нашу незалежнасць любымі сродкамі. Зычу вам незалежнасці ва ўсіх яе вымярэннях і ўвасабленнях. І вядома, будьте здоровыя, нехай жыве незгасны агонь нашага дня волі. Жыве Беларусь!